Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Уночак. Сёння мы пагаворым пра горад Беларусі Рагачоў. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Моя прапанова сёння паразважаць пра розныя гістарычныя эпохі. І першая з іх старажытнасць. Старажытнасць Рагачова, яна вельмі цікавая, як і ўсе астатнія эпохі. Рагачоў быў заснаваны, ці дакладней першая ўзгадка пра Рагачоў адносіцца да 1142 году. Гэта 12 стагоддзя. У той момант Рагачоў быў паселішчам на тэрыторыі Тураўскага княства. Старажытная Тураўшчына, яна тады раскідвалася на значна большыя тэрыторыі, чым цяпер ахоплівае Жыткавіцкі раён, у якім ёсць Тураў. Таму вось менавіта тады з'явіліся першыя ўзгадкі пра Рагачоў. Гэта было невялікае паселішча ў межах Тураўскага княства. Сёння гэта раённы цэнтр на тэрыторыі Гомельскай вобласці. Рагачоў у часы Вялікага княства Літоўскага. А ўжо ў Вялікім княстве Літоўскім Рагачоў стаў адным з такіх цэнтраў, скажем так, беларускага палесся. Рэч у тым, што у Рагачове былі прадстаўнікі уласнай, так скажем, кіроўнай дынастыі. І вось у пачатку 16 стагоддзя адзін з прадстаўнікоў гэтай дынастыі, Фёдар Іванович Яраславіч, ён перадаў, ці больш дакладна папрасіў набыць Рагачоў вялікага князя літоўскага Жыгімонта I Старога. Чаму ён так зрабіў? Таму што ў яго не было нашчадкаў. І яму здавалася важным момантам, калі гэты горад стане уладаннем вялікага князя літоўскага і караля польскага. Будзе пад апекай манарха. Цікавы момант, што пасля прыезду Жыгімонта ў Рагачоў горад яму настолькі спадабаўся, што ён вырашыў зрабіць яго падарункам сваёй маладой жонцы, якая была з Італіі, Боня Сфорцы. Знакамітая Бона Сфорца, прыехаўшы туды, так упадабала гэты горад на Дняпры, таму што Рагачоў ён на сутоку Друці і Дняпра, што вырашыла збудаваць там свой замак. І вось гэты замак ці палац Боны Сфорцы, ён стаў сапраўды такім упрыгожваннем гораду, ён стаў упрыгожваннем усіх ваколіцаў, і ён існаваў аж да 80-х гадоў 18 стагоддзя. Некалькі разоў Рагачоў быў захоплены падчас вайны сярэдзіны 17 стагоддзя з маскоўскай дзяржавай. Гэты палац быў у значнай ступені разбураны, а канчаткова ўжо быў знішчаны, ось як я казаў, у канцы 18 стагоддзя. Але захаваліся ягоныя малюнкі, і яны ўражваюць сваёй прыгажосцю. Працягваем наша храналагічнае падарожжа. Горад у часы расійскай імперыі. Калі казаць пра часы расійскай імперыі, то я бы адзначыў некалькі важных падзеяў. Па-першае, праца Рагачоў прайшла чыгунка. Па-другое, Рагачоў стаў такім адным з цэнтраў Магілёўскай губерні. І па-трэцяе, я бы хацеў распавесці пра знакаміты рагачоўскі працэс над пастарамі баптысцкай царквы. Рэч у тым, што ў 1886 годзе у вёсцы Усохі і вёсцы Дубовы Лог Гомельскага павету былі арыштаваныя 9 лідараў царквы. На той момант было беларускае іванаўскае прабуджэнне канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя. Вялікая колькасць людзей пакаялася, і уладам гэта вельмі не спадабалася. Яны вырашылі такім чынам аслабіць евангельскае прабуджэнне, аслабіць евангельскі рух, і вось хацелі судзіць лідараў царквы з вёскі Усохі ў Гомелі. Але па той прычыне, што яны жылі ў гомельскім павеце, яны палічылі, што найлепшае перанесці ў іншае месца. І вось Рагачоў, які знаходзіцца за 121 кіламетр на поўнач ад Гомеля, быў перанесены гэты працэс. 12 верасня 1887 году пачаўся суд над гомельскімі баптыстамі ў Рагачове. Чаму гэта падзея такая значная? Па-першае, пра гэта напісалі ў газетах. І абараняць іх, то бок баптыстаў, прыехаў адвакат з Парыжа Мікалай Іванович Куляпка-Карэцкі. Ён паходзіў вось з гэтай мясцовай шляхты, гомельскай шляхты. Улады, яны вельмі моцна спалохаліся і запрасілі ў Рагачоў магілёўскага акружнога пракурора Пятра
Кучынскага, які таксама прыехаў. І вось гэта спаборніцтва знакамітага адваката і знакамітага пракурора, суд прысяжных і 9 лідараў царквы, 9 лідараў евангельскае прабуджэння. Гэта паставіла Рагачоў у 19 стагоддзі ў цэнтр увагі не толькі прэсы беларускай, але нават сталічнай пецярбургскай прэсы. Пра гэта пісалі, сюды прыязджалі людзі, і, канешне, гэты працэс ён зрабіў вялікае ўражанне, бо менавіта з гэтага часу пачынаецца евангельская царква ў рагачоўскім павеце і ў хуткім часе ў самім Рагачове. Ну, вось такі цікавы эпізод з часоў расійскай імперіі. А чым скончыўся гэты працэс? Працэс скончыўся асуджэннем. 3 чалавекі былі асуджаныя на высылку з Беларусі, у тым ліку і Захар Гуляў, лідар усоўскай царквы. Ён быў высланы ў Арэнбургскую губерню. Таксама 3 чалавекі атрымалі турэбнае зняволенне, год і 6 месяцаў. І 3 чалавекі атрымалі вялікія штрафы. Савецкі перыяд. Ну, вось мы так плаўна пераходзім да савецкага перыяду. Рэч у тым, што ў савецкі час Рагачоў увайшоў у пантэон беларускай культуры. У Рагачове жыў дзядзька Уладзіміра Караткевіча, вядомага нашага паэта, пісьменніка. І менавіта ў рагачоўскім доме быў пачаты і быў фактычна скончаны раман «Каласы пад серпам тваім». Рэч у тым, што продак Уладзіміра Караткевіча па кудзелі, па жаночай лініі, Тамаш Грынкевіч, ён кіраваў паўстаннем 1863 году ў рагачоўскім павеце. Уладзімір Караткевіч, які хацеў пісаць дысертацыю па паўстанні, яшчэ падчас ягонай вучобы Караткевіча ў Кіеўскім універсітэце, ён расшукаў у архівах гісторыю свайго продка. І вось менавіта з Рагачовым звязаны ягоныя нататкі да раману «Каласы пад серпом тваім», ягоная повесць «Ладдзя роспачы» пра знакамітага рагачоўца Гервасія Выліваху. Цяпер вось у гэтым доме знаходзіцца музей Уладзіміра Караткевіча. Ну, таксама ёсць вось памятныя знакі Уладзіміру Караткевічу. Я не памятаю, наколькі там вось гэты музей такога нацыянальнага значэння, але вось гэты домік ён захоўваецца там, дзе пісаліся «Каласы пад серпом тваім». Андрусь, апошні перыяд, дарэчы, у якім мы жывем, Рагачоў і сучаснасць. Трэба сказаць, што важны момант – это рагачоўская згушчонка. Это знакаміты рагачоўскі завод, які забяспечвае згушчаніны, згушчоным малаком усіх беларусаў. Ну і гэта горад, які варта паглядзець. Віды Рагачова, палацы, будынкі з 19 стагоддзя, якія захаваліся. Запрашаем наведаць таксама рагачоўскі краязнаўчы музей. Рагачоў быў заснаваны на гары недалёка ад месца, дзе зліваюцца Дняпро і Друдзь. Дзекабрыст Мікіта Мурав'ёў назваў гэты горад маленькім Парыжам. У 1880 годзе тут дзейнічалі 2 цагляныя заводы, канатная фабрыка, піваварня, гарбарня. У 1897 тут было больш за 9 тысяч чалавек, большасць з якіх складалі яўрэі. Пад канец 19 стагоддзя у Рагачове быў пабудаваны тэатр «Мадэрн». У ім бываў і спяваў Фёдор Шаляпін. Уладзімір Караткевіч пісаў пра дом у Рагачове, а значыць і пра горад, дзе ён працаваў над сваімі лепшымі творамі. Тут цягне жыць і кахаце. Тут добра так, як нідзе. У старасветскай хаце, у дзедаўскім родным гняздзе. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, каля ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!